На момант аб'яўлення на свяцейшай панны Луцыя де Жесус, Францішак і Жасінта Марто мелі адпаведна 10, 9 і 7 гадоў. Яны нарадзіліся 22 сакавіка 1907 года, 11 чэрвеня 1908 года і 11 сакавіка 1910 года. Трое дзяцей жылі у Алжыва-Стрэле, у мясцовасці, якая адносілася да Фацімскай парафіі. Аб'яўленні адбываліся на невялікім участку зямлі Кова-да-Ірыя, які належаў бацькам Луцыі па дарозе ў Лейрыю, непадалёк ад Фацімы. Маці Божая аб'явілася на невялікім дрэўцы, на малодзенькім дубку, не больш за метр вышынёй. Францішак толькі бачыў на свяцейшую панну, але не чуе голасу. Жасінта яе бачыла і чула, Луцыя яе бачыла, чула і гаварыла з ёю. Аб'яўленні адбываліся каля палудня. Першае аб'яўленне 13 мая 1917 года. Трое дзяцей гулялі ў Кова-да-Ірыі, калі іх увагу прыцягнулі дзве ўспышкі святла, якія былі падобныя да маланку. Потым яны ўбачылі Божую маці на зялёным дубку. Это была пані ва ўсім белым, якая зіхацела ясней за сонца, распаўсюджвала святло больш яркае і больш моцнае, чым кавалачак крышталю, напоўнены крышталёвай вадою, і была пранізана промнямі найярчэйшага сонца, распавядае Луцыя. Яе неапісальнай прыгажосці твар не быў ані сумны, ані радасным, але сур'ёзным, з выразным мяккім папрокам. Яе рукі, складзеныя ў малітве, былі звернуты ўверх. З правай яе рукі завісаў ружанец. Яе адзенне здавалася сатканым са святла. Сукенка ў яе была белая, белым быў і яе хітон, напоўнены золатам, які ахінаў яе з галавы да стопу. Што датычаць абрысаў яе твару, то Луцыя ніколі не апісвала іх, таму што немагчыма было засяродзіцца на гэтым нябесным твары, настолькі ён быў азораны. Візіянеры былі зусім побач з Маці Божай, прыблізна на адлегласці 1,5 метра. Это значыць, знаходзіліся ў коле таго ж святла, якое атуляла яе і зыходзіла ад яе. Вось як адбывалася іх размова. Не бойцеся, я не причиню вам зла. Адкуль прыходзіш, пані? Я з неба. Найсвяцейшая панна ўзняла руку, паказваючы на неба. Што пані хоча ад мяне? Я прыйшла, каб папрасіць вас прыходзіць сюды 6 месяцаў запар 13 числа ў гэты час. Я потым вам скажу, хто я і чаго хачу. Потым я вярнуся сюды 7 раз. А я таксама пайду на неба? Так, пойдзеш. А Жасінта? І яна таксама. А Францішак? Таксама, але ён павінен будзе многа маліцца на ружанцы. А Марія Тысневіш ужо на небе? Так, яна там. І Амелія? Яна застанецца ў чыстцы да канца свету. Ці хочаце ахвяраваць сябе Богу, прыняць кожнае цярпенне, якое Бог вам пашле, як перапрашэнне за ўсе грахі, што яго абраджаюць, і як просьбу аб навяртанні грэшнікаў. Так, мы хочам гэтага. Вам давядзецца шмат пакутаваць, але Божая ласка заўсёды будзе вашым суцяшэннем. Калі яна вымавіла гэтыя апошнія словы, Божая ласка і гэтак далей, то, раскрыўшы далоні, яна паслала нам такое моцнае святло, піша сестра Луцыя, што яно пранікла ў нашыя грудзі і ў самую глыбіню нашых душаў. Яна дала нам убачыць нас саміх у Богу, который і быў гэтым святлом, ясней, чым у лепшым з люстэрак. І тады ўнутранае натхненне кінула нас на калені і прымусіла паўтараць: «О, найсвяцейшая Тройца, пакланяюся Табе. Мой Божа, люблю Цябе у найсвяцейшым сакраменце». Праз момант найсвяцейшая панна дадала:
Маліся на ружанцы кожны дзень, каб выпрасіць спакой для свету і канец вайны. Потым, расказвае Луцыя, яна пачала плаўна ўздымацца ў кірунку ўсходу, пакуль нарэшце не знікла ў бязмежнай далечыні неба. Святло, якое атуляла яе, здавалася, пракладывала ёй шлях праз зоркі. Другое аб'яўленне. 13 чэрвеня 1917 года. Перад другім аб'яўленнем пастушкі ўбачылі бляск святла. Яны называлі яго маланкою, але гэта была не маланка ў поўным сэнсе гэтага слова, а хутчэй воблеск святла, якое набліжалася. Некаторыя з прысутных, прыкладна каля 50 чалавек, якія прыйшлі на месца аб'яўленняў, пацвердзілі, што сонечнае святло на працягу некалькіх хвілін ад пачатку сустрэчы было не яркім, а нібы прыцемненым. Іншыя апавядалі, што верхавіна дрэўца, пакрытага ліствою, здавалася, схілілася пад нейкім цяжарам на момант таго, як Луцыя пачала гаварыць. У часе размовы на свяцейшай панны з дзецьмі многія чулі шум, шалясцення, нібы гулі пчолы. О, пані, што вы хочаце ад мяне? Я хачу, каб вы прыйшлі сюды 13 числа наступнага месяца, каб вы маліліся кожны дзень на ружанцы і каб вы навучыліся чытаць. Потым я скажу вам, чаго я хачу. Луцыя папрасіла аздараўлення для адной хворай жанчыны. Калі яна навернецца, то выздараве на працягу года. Я хотела попросить вас взять нас на небо. Так, хутка Жасінту і Францішка я прывяду туды. Ты ж яшчэ нейкі час застанешся. Езу жадае, каб ты паслужыла яму, дапамагаючы людзям пазнаваць і любіць мяне. Ён хоча ўстанавіць на зямлі набажэнствы да майго беззаганнага сэрца. Тым, хто прыме гэтае набажэнства, я абяцаю збаўленне. Душы гэтыя Бог палюбіць, як кветкі, якімі я аздабляю яго трон. Значыць, я застануся зусім адна? Не, дачка моя, ты шмат пакутуеш, не губляй мужнасці. Я цябе ніколі не пакіну. Маё беззаганнае сэрца будзе тваім прытулкам і шляхам, які прывядзе цябе да Бога. У той момант, калі яна прамаўляла гэтыя апошнія словы, расказвае сестра Луцыі, яна раскрыла далоні і другі раз паслала нам цудоўнае святло, якое прамянела ад яе. У гэтым святле мы ўбачылі сябе нібы акунутымі ў Богу. Жасінта і Францішак, здавалася, знаходзіліся ў той частцы святла, якое узнімалася да неба. Я ж была ў той частцы, што струменілася па зямлі. На правай далоні на свяцейшай панны паявілася сэрца, абвітае калючкамі, якія, здавалася, убіты ў яго. Мы зразумелі, гэта беззаганнае сэрца Марыі, што пакутае ад людскіх грахоў, за якія яна прасіла пакаяцца. Калі гэтая візія знікла, пані, яшчэ атуленая святлом, з вялікай лёгкасцю ўзнялася над зямным лугам і паплыла ў кірунку ўсходу, пакуль не знікла зусім. Некалькі чалавек, якія знаходзіліся зусім побач, заўважылі, што лістота на верхавіне схілілася ў тым жа напрамку, нібы прыцягнутая за сабой убранне пані. У такім стане лістота была некалькі гадзін, пакуль паступова не набыла ранейшы стан. Трэцяе аб'яўленне. 13 ліпеня 1917 года. У момант трэцяга аб'яўлення невялікае воблака, злёгку затуманенае, наблізілася да дрэва. Сонца прыгасла, над галавою павеяў свежы ветрык, нягледзячы на тое, што быў разгар лета. Марто, бацька Жасінты і Францішка, расказвае, што ён пачуў нешта накшталт гудзення мух у пустым збані. Візіянеры ўбачылі прамень звычайнага святла,
І неўзабаве пасля гэтага над дрэўцам паявілася Найсвяцейшая Панна. Пані, чаго вы жадаеце ад мяне? Я хачу, каб вы прыйшлі сюды 13 числа наступнага месяца, каб кожны дзень вы працягвалі маліцца на ружанцы у гонар Маці Божай Ружанцовай, каб выпрасіць спакой для свету і канец вайны, таму што толькі яна адна можа вам дапамагчы. Я хотела бы вас попросить сказать нам, кто вы, и учинить суд, каб усе поверили, что вы сапраўды аб'явіліся нам. Працягвайце прыходзіць сюды кожны месяц. У кастрычніку я скажу вам, хто я і чаго хачу, і учыню цуд, які усе ўбачыць, каб паверылі. Потым Луцыя папрасіла аб навяртанні да веры, аздараўленні і іншых ласках Божых для некаторых людзей. Найсвяцейшая Панна заўсёды адказвала: «Маліцеся на ружанцы і атрымаеце ласкі на працягу года». Потым яна сказала: Ахвяруйцеся за грэшнікаў і шмат разоў паўтарайце, асабліва, калі вы прыносіце якую-небудзь ахвяру. Пане Езу, гэта я раблю дзеля любові да Цябе, дзеля навяртання грэшнікаў і дзеля перапрашэння за грахі, учыненыя супраць беззаганнага сэрца Марыі. Першая частка таямніцы «Візія пекла». Прамовіўшы гэтыя словы, расказвае сестра Луцыя, яна зноў раскрыла свае далоні, як падчас двух папярэдніх аб'яўленняў. Святло, якое з яе выпраменьвала, здавалася, пранізвала зямлю, і мы бачылі мора агню. У гэты агонь былі акунутыя дэманы і душы, нібы раскалённыя да чырвані вуглі, празрыстыя, чорныя ці карычневыя языкі полымя, якія мелі чалавечыя абрысы. Яны ўзносіліся ў пажары, полымя агню распаўзалася навокал разам з клубамі дыму. Потым разляталіся нібы лёгкія іскры. Усё гэта было сярод стогнаў адчаю і крыкаў, якія жахалі і прымушалі чалавека уздрыгваць ад страху і жудасці. Д'яблы адрозніваліся адзін ад аднаго жахлівымі і агіднымі абрысамі жудасных і невядомых звяроў, якія былі празрыстыя, як раскаленыя да чырвані вуглі. Гэтая візія працягвалася не больш за імгнення, ад якога ў Люцыі са страху вырваўся крык. Яна дадала да гэтага, што калі б не абяцанне Найсвяцейшай Панны ўзяць іх на неба, візіянеры адразу б памерлі ад жаху. Другая частка таямніцы – кара і сродак, як яе пазбегнуць. Поўныя страху, нібы просячы дапамогі, візіянеры ўзнеслі рукі да Найсвяцейшай Панны, якая з мяккім сумам сказала: Вы бачылі пекла, куды ідуць душы бедных грэшнікаў. Каб выратаваць іх, Бог хоча устанавіць на зямлі набажэнства да майго беззаганнага сэрца. Калі свет зробіць тое, што я вам скажу, многія душы будуць збаўлены і настане спакой. Вайна неўзабаве скончыцца, але людзі не перастануць абражаць Бога, і пры Піі 11 пачнецца другая вайна, яшчэ горшая. Калі вы ўбачыце ноч, асветленую невядомым ззяннем, ведайце, што гэта вялікі знак, які Бог пасылае, каб паведаміць вам аб тым, што гэтаю вайною, голадам, пераследам царквы і святога Айца ён пакарае свет за яго злачынствы. Каб не дайшло да гэтага, я буду прасіць аб прысвячэнні Расіі майму беззаганнаму сэрцу і аб перапрашальнай камуніі ў першую суботу кожнага месяца дзеля адкуплення грахоў. Калі на просьбы мае адгукнуцца, Расія навернецца,
і настане мір. Калі ж не, то гэтая краіна распаўсюдзіць свае памылкі па ўсім свеце, сеючы ў ім войны і пераследаванні святой царквы. Праведнікі стануць мучанікамі, святы Айцец будзе шмат пакутаваць, многія народы будуць знішчаны. Але ўрэшце маё беззаганнае сэрца затрыумфуе. Святы Айцец прысвяціць мне Расію, якая навернецца, і на нейкі час будзе дараваны спакой. У Партугаліі вера назаўсёды застанецца непарушнай. Не гаварыце пра гэта нікому, а Францішку, так, вы можаце гэта сказаць. Калі вы моліцеся на ружанцы, то гаварыце пасля кожнай таямніцы: «О мой Езу, прабач нам, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба, а асабліва тыя, якім найбольш патрэбна твая міласэрнасць». Ці жадаеце вы чаго-небудзь ад мяне? Не, сёння я не прашу цябе ні аб чым. Як звычайна, яна пачала ўзносіцца ў кірунку ўсходу, пакуль не знікла ў бязмежнасці нябёсу. Пасля гэтага пачуўся гук накшталт грому, які абвяшчаў канец аб'яўлення. Чацвёртае аб'яўленне. 15 жніўня 1917 года. 13 жніўня, ў той дзень, калі павінна было адбыцца чацвёртае аб'яўленне, візіянеры не маглі адправіцца ў Кова-да-Ірыю, таму што упраўляючы Аўрэма забраў іх. Ён хацеў сілаю вырваць у дзяцей таямніцу, але безвынікова. Ва ўстаноўлены час у Кова-да-Ірыі пачуўся удар грому, услед за якім бліснула маланка. І прысутныя ўбачылі белую аблачыну, якая некалькі хвілін затрымалася над дубам. Яны былі сведкамі таксама таго, як паслядоўна мяняўся колер на тварах людзей, на іх вопратцы, на дрэвах, на зямлі. Усё сведчыла аб тым, што Маці Божая паявілася, але дзяцей не знайшла. 15 жніўня, калі Луцыя разам з Францішкам і другім дваюродным братам была ў мясцовасці Валіньёс, дзе знаходзілася сядзіба аднаго з яе дзядзькоў, каля 4 гадзін пасля поўдня пачалі адбывацца атмасферныя змены, якія папярэджвалі паяўленне на свяцейшай панны ў Кова-да-Ірыі. Раптоўнае паніжэнне тэмпературы, памяншэнне сонечнага зяння. Луцыя, адчуваючы набліжэнне нечага надзвычайнага, папрасіла паведаміць Жасінце. Яна прыйшла ў час, каб бачыць на свяцейшую панну, якая, абвясціўшы пра сябе, як і раней, воблескамі святла, з'явілася над зялёным дубам, крыху большым, чым той, які быў у Кова-да-Ірыі. Чаго вы жадаеце ад мяне, пані? Я хачу, каб вы па-ранейшаму прыходзілі ў Кова-да-Ірыю 13 числа і працягвалі маліцца на ружанцы кожны дзень. У апошні месяц я учыню цуд, каб усе паверылі. Што вы загадаеце зрабіць з тымі грашыма, якія людзі пакідаюць у Кова-да-Ірыі? Зрабіце 2 насілак. Першае панясеш ты з Жасінтай і з 2 дзяўчынкамі, апранутымі ў белае. Другія панясе Францішак разам з 2 іншымі хлопчыкамі. Гэтыя грошы прызначаны для свята Маці Божай Ружанцовай, і рэшта пойдзе на капліцу, якую пабудуюць. Я хацела б папрасіць вас аздаравіць некалькіх хворых. Так, на працягу года я вылечу некаторых з іх. Зрабіўшыся сумнаю, яна зноў параіла практыку утаймоўвання цела на развітанне, сказаўшы: Маліцеся, маліцеся шмат і ахвяруйце ў інтэнцыі грэшнікаў, таму што многа душаў ідзе ў пекла, бо яны не маюць нікога, хто б ахвяраваўся і маліўся за іх. І як звычайна, яна пачала ўзносіцца ў кірунку ўсходу.
Дзеці адразалі галінкі дрэўца, над якімі аб'яўлялася ім Найсвяцейшая Панна, і прынеслі дадому. Ад гэтых галінак струменіў дзівосны прыемны водар. Пятое объявление. 13 вересня 1917 года. Як і раней, натоўп прысутных, прыблізна ад 17 до 20 тысяч чалавек, а можа нават і больш, мог назіраць шэраг атмасферных з'яў. Раптоўнае пахаладанне, згасанне сонечнага святла да такой ступені, што можна было бачыць зоркі. Нешта накшталт дажджу, які быў нібыта з вясёлкавых пялёсткаў ці сняжынак, што знікалі каля самой зямлі. На гэты раз у прыватнасці быў заўважаны шар, які свяціўся паволі і велічна рухаючыся па небе з усходу на захад і назад у канцы аб'яўлення. Як і раней, візіянеры бачылі водбліск святла, і потым Найсвяцейшая Панна паявілася перад імі над зялёным дубам. Працягвайце маліцца на ружанцы, каб выпрасіць канец вайны. У кастрычніку Езус таксама прыйдзе, як і Маці Божая Балесная, Маці Божая Кармелітанская і святы Юзаф з дзіцяткам Езус, каб паблагаславіць свет. Бог задаволены вашымі ахвярамі, але Ён не хоча, каб вы спалі з вяроўкай, насіце яе толькі ўдзень. Мне многие передавали, об чым я повинна попросить вас, об оздоровлении некальких хворых и одного глухонямога. Так, я аздараўлю некаторых, але некаторых не. У кастрычніку я учыню цуд, каб усе паверылі. І пачаўшы узнімацца, яна знікла, як звычайна. Шостое и апошнее объявление. 13 кастрычніка 1917 года. Як і раней, позірк візіянераў быў прыцягнуты моцным ззяннем святла, а потым Найсвяцейшая Панна паявілася над зялёным дубам. Чего вы жадаеце ад мяне, пані? Я жадаю, каб тут, у гэтым месцы, у мой гонар пабудавалі капліцу. Я, Маці Божая Ружанцовая, штодзённа адгаворвайце ружанец. Вайна закончыцца, і тыя, хто ваюе, вернуцца дадому. Не трэба прамногае папрасіць вас об оздоровлении хворых, об навяртанні некаторых грэшнікаў. Аб адных так, аб другіх не. Трэба, каб яны самі змяніліся і прасілі прабачэння за свае грахі. Няхай больш не зневажаюць Бога, Пана нашага, які ўжо столькі выцерпеў знявагаў. Затым, раскрыўшы далоні, Найсвяцейшая Панна працягнула іх да сонца, і пакуль яна узнімалася, адбітак яе уласнага святла падаў на сонца. І тады Луцыя ўсклікнула: «Паглядзіце на сонца». Перш чым Найсвяцейшая Панна знікла ў бяскрайнасці неба, візіянеры былі сведкамі трох сцэнаў. Першая з якіх сімвалізавала радасныя таямніцы ружанца, другая балесныя і трэцяя хвалебныя. Толькі Луцыя бачыла ўсе тры сцэны, Францішак і Жасінта бачылі толькі першую. Яны ўбачылі, як пры сонцы паявіліся святы Юзаф з дзіцяткам Езус і Маці Божай Ружанцовай. Гэта была святая сям'я. Святы Юзаф паблагаславіў натоўп, тройчы учыніўшы знак крыжа. Езус зрабіў тое ж самае. Затым паявіліся Маці Божая Балесная і Пан Езус, засмучаны і збалелы на шляху да Галгофы. Пан паблагаславіў народ, учыніўшы знак крыжа. Маці Божая не мела мяча, які пранізаў яе сэрца. Луцыя бачыла толькі верхнюю частку цела Пана Езуса. У канцы, у цудоўнай візіі, з'явілася Маці Божая Кармелітанская, укаранаваная каралеваю неба і зямлі, з дзіцяткам на руках. У той час, калі гэтыя вобразы праходзілі адзін за другім перад вачыма візіянераў, велізарны натоўп
прыкладна ад 50 до 70 тысяч, а па некаторых звестках да 100 тысяч, быў сведкам цуду сонца. На працягу ўсяго аб'яўлення ішоў дождж. У канцы размовы Луцыя з Найсвяцейшай Паннай у той момант, калі Маці Божая пачала ўзнімацца, а Луцыя ўсклікнула: «Гляньце на сонца, хмары расступіліся», адкрыўшы сонца ў выглядзе велізарнага срэбранага дыска. Яно ззяла з надзвычайнай сілай, але пры гэтым не асляпляла. Гэта працягвалася толькі момант, затым велізарны шар пачаў танцаваць. Нібы гіганцкае вогненнае кола, сонца раптам завіравала. Яно на нейкі час спынілася, перш чым зноў пачаць абарочвацца вакол сябе з галавакружнай хуткасцю. Потым яно стала чырванець па краях і плысці па небе, кружачыся, як віхор, і кідаючы вакол сябе чырвоныя снапы полымя. Гэтае сонца адбівалася на зямлі, на дрэвах, на кустах і нават на тварах людзей і на іх вопратцы, афарбоўваючы ўсё яркую фарбою розных колераў. Здавалася, што пад уздзеяннем нястрыманага руху вогненны шар задрыжаў і затросся, нібы збіраўся ўпасці зігзагам на замерлых ад страху людзей. Все это працягвалася прыблізна 10 хвілін. У канцы сонца зігзагападобным рухам перамясцілася на сваё месца і зноў спакойна, як штодня, пачало свяціць. Цуд скончыўся. Многія заўважылі, што іх вопратка, прамоклая ад дажджу, раптам высохла. Сонечны цуд назіралі таксама шматлікія сведкі, якія знаходзіліся за 40 кіламетраў ад мясцовасці, дзе адбываліся аб'яўлення.